Як яшчэ можна назваць бульбу па-беларуску? Занатоўвайце. Адваранка – адварная бульба. Бульбіна – адзін клубень бульбы. Гарэлка, згаркі, пягарка, прыгаркі, смажок, гарэлікі. Бульба з прыгаркамі. Гнілушка – перамерзлая на полі бульба. Емя, еменка – бульба, якая ідзе на спажытак. Жомяць – дробная бульба. Заходлівая бульба – бульба з чорнымі валокнамі ў сярэдзіне. Камы, камякі, камакі, камяк, кома – тоўчаная звараная бульба, бульбяное пюрэ. Калтушка – тоўчаная бульба са смажаным салам. Калубышка – тоўчаная бульба з грыбамі. Паранка, паронка, паронкі – параная бульба ў лушпінах альбо яе сумесь з іншымі інгрэдыентамі на корм жывёле. Разваранка – сопкая, разварыстая бульба. Разрызанцы – бульба ў лупінах, звараная палавінкамі. Рэдкая бульба – бульбяны суп. Рэзанка – рэзаная бульба на семя. Семенка – бульба, таксама якая ідзе на семя. Скоблінка – чышчаная вараная бульба. Тушанка, тушонікі – тушаная бульба з мясам. Цалкі, ну і таксама паронкі – гэта папросту бульба ў мундырах. Шкрылі – смажаная бульба, нарэзаная тонкімі скрылікамі. Ачмурэнна, праўда? Што я яшчэ не назваў? Напішыце ў каментарах.